Кніга прарока Езекіля, раздзел 10. І ўбачыў я, і вось, над цвярдыняй, раскінутай над галовамі херубінаў, было штосьці, быццам сапфір. Штосьці з выгляду падобнае да пасада з'явілася над імі. І ён сказаў чалавеку, які быў апрануты ў ільняныя шаты, і прамовіў: «Увайдзі паміж колаў пад херубінамі і напоўні свае далоні вугалямі агню з месца між херубінамі і раскінь іх па горадзе». Ды ўвайшоў туды на маіх вачах. А херубіны стаялі на правым баку дома, калі той чалавек туды ўваходзіў, і воблака запоўніла ўнутраны панадворак. І слава Господа паднялася з-над херубінаў да парога святыні, і святыня напоўнілася воблакам, і панадворак напоўніўся бляскам хвалы Господа. І быў чутны шум крылаў херубінаў аж на вонкавым панадворку, падобны да голасу Бога ўсемагутнага, калі ён прамаўляе. І калі таму чалавеку, які быў апрануты ў ільняныя шаты, даў ён такі загад, кажучы: «Вазьмі агонь з-паміж колаў, з-паміж херубінаў», той пайшоў і стаў побач з колам. І адзін з херубінаў выцягнуў руку ў напрамку агню, што быў між херубінамі, і, узяўшы яго, паклаў на далоні чалавека, які быў апрануты ў ільняныя шаты. Той узяў агонь і выйшаў. І пад крыламі херубінаў з'явілася нешта накшталт рук чалавечых. І я ўбачыў, і вось побач з херубінамі 4 колы, па адным коле побач з кожным херубінам. Выгляд жа тых колаў нібы выгляд каменя хрызаліта. І выглядалі яны так, як быццам кожная з 4 мела аднолькавую форму, як быццам адно кола знаходзілася ў другім. І калі ішлі ў 4 сваіх напрамках, то ішлі і не адварочваліся, калі ішлі, але да таго месца, куды вяло іх кола, што было першым, ішлі і іншыя, і не адварочваліся, калі ішлі. І ўсё іх цела, і плечы, і рукі, і крылы, і колы ва ўсіх 4 былі запоўнены кругом вачамі. І як пачуў я, колам гэтым была дадзена назва Галгал. А кожная істота мела па 4 абліччы. Першае аблічча было аблічча херубіна, і другое аблічча чалавека, і трэцяе аблічча льва, і чацвёртае аблічча арла. І падняліся херубіны, была гэта тая самая істота, якую бачыў я над ракой Кебар. І калі херубіны ішлі побач херубіны і пры іх колы. І калі херубіны падымалі крылы свае, каб падняцца з зямлі, колы не адварочваліся, але і самі былі побач з імі. Калі херубіны затрымліваліся, таксама і яны затрымліваліся, і калі падымаліся, то падымаліся таксама і яны разам з імі, бо быў у іх дух істоты жывой. І адышла слава Господа ад парога святыні і затрымалася над херубінамі. І херубіны, падняўшы крылы свае, падняліся з зямлі на маіх вачах, і калі яны падняліся, колы таксама вырушылі і затрымаліся ля ўваходу ўсходняй брамы святыні Господа. І слава Бога Ізраэля супачувала над імі ўгары. Была гэта тая самая істота жывая, якую я ўбачыў пад Богам Ізраэля над ракой Кебар, і даведаўся я, што гэта былі херубіны. Кожны з іх меў па 4 абліччы, і кожны па 4 крылы, і пад крыламі іх штосьці накшталт рук чалавечых. І выгляд іх твараў быў падобны да тых самых твараў, якія бачыў я над ракою Кебар. І кожны ішоў проста перад сабою.